Паводле сацыялагічных апытанняў, усё менш і менш беларусак і беларусаў давяраюць судовай сістэме і яе судам. Прычыны гэтаму несправядлівыя судовыя рашэнні, несуразмерныя пакаранні за здзейсненыя правапарушэнні, палітычна матываваныя прысуды, а таксама залежнасць судоў ад выканаўчай улады. Беларусь з'яўляецца адзінай краінай у Еўропе, дзе дагэтуль дзейнічае смяротнае пакаранне, што ўскосна сведчыць пра недацягванне нашай краіны да каштоўнасцей і прынцыпаў, у адпаведнасці з якімі жывуць дэмакратычныя краіны свету. На гэтым фоне судовая памылка пры разглядзе крымінальных спраў, у якіх санкцыі прадугледжаны смяротны прысуд, можа быць непаправімай. Беларуская сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада» лічыць, што ўвядзенне суда прысяжных і адмена смяротнага пакарання здолеюць аздаравіць і дэмакратызаваць судовую сістэму. Рэформа судовай сістэмы з увядзеннем практыкі суда прысяжных па крымінальных справах у выпадках, калі грамадзянкі і грамадзяне не прызнаюць сваю віну ў здзейсненых цяжкіх і адмыслова цяжкіх крымінальных злачынствах, павінна стаць адным з асноўных элементаў новай судовай сістэмы. Для ўвядзення суда прысяжных неабходна прыняцце адпаведнага закона, у якім неабходна вызначыць склад суда прысяжных, механізм фарміравання суда прысяжных, а таксама правы, абавязкі і гарантыі прысяжных заседателяў. Вынікам увядзення суда прысяжных можа стаць пераўтварэнне не толькі самога суда, але і сістэмы органаў следства, пракуратуры і устаноў юстыцыі. Правядзенне працэсаў з удзелам прысяжных заседателяў стане стымулам для якаснай падрыхтоўкі матэрыялаў крымінальнай справы. Рэформа павінна пакласці канец эпохі народных заседателяў, якіх у народзе празвалі ківаламі і якія ніякім чынам не ўплываюць на вынясенне прысуду. Падрабязней пра праект судовай рэформы па ўвядзенні суда прысяжных, які распрацаваны экспертамі беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада», чытайце на сайце zabelarusk.com. Далучайцеся да абмеркавання.